Калі б вам спатрэбілася пазнаёміць госця з традыцыйнай беларускай кухняй, што б вы прыгатавалі? Няўжо дранікі? А з мукой ці без? Беларус з Беласточчыны абавязкова пачаставаў бы бульбяной кішкай з крывёю. Калі госць завітаў бы ў шчодры вечар, у дзень посны варэнікамі з грыбамі, у дзень скаромны картачамі, вялікімі бульбанымі клёцкамі з мясам. Зазірні госць на дабравешчанне з'еў бы бусліных лап, маленькіх постных булачак закрашаных морквай. Адну абавязкова закінуў б у птушынае гняздо. На шчасце. У спякотны летні дзень сербануў бы халадку, халоднага супу з цыбулькай, гуркамі і кропам на аснове гурковага квасу. У дзень халодны сагрэўся б наварыстай крупеней на баравіках. Не блытаць з крупнікам, бо крупеня – суп, а крупнік – алкагольны напой, і пілі яго на купалі. У дарогу госць бы атрымаў вэнджанае свіное вуха, бо няма межаў гасціннасці беларуса, як і яго вынаходлівасці на кухні.